Просім Єсуса Христа, присутного серед нас у найсвятейшем сакраменті, каб Ён вёў нас і паказваў правільны шлях, памятаючы, што сцежкі, па якіх мы ідзем, і з намі, і па якіх Ён вядзе нас, гэта сцежкі надзеі, бо ў Пана міласэрнасць і шчодрая ў Яго адкупленне. З гэтымі думкамі, з гэтымі інтэнцыямі будзем ісці, распачнем нашу эўхарыстычную працэсію. Але ўжо цяпер хацелася б падзякаваць, а дзякуючы заахвоціць усіх нас, удзельнікаў гэтай працэсіі, бо, як кажа, як казаў, як запісана ў гербе папы рымскага Льва XIV, усе, хоць мы розныя, але ў Езусе Христусе все мы адно. З вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі: «Дзе хочаш, каб мы падрыхтавалі табе з'есці Пасху?» І он адказаў: «Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: настаўнік кажа, час мой блізкі. Всемогутного, нехай сыдзе на вас, на вашыя дамы, месца працы і адпачынку і на нашу радзіму і благославіць у імя Отца і Сына і Духа Святого. Вам Бог всемогутний. Святий, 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 вам Бог всемогутний. Святий, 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 вам Бог всемогутний.
тое, што ён кажа, чыніце гэта на маю памяць, гэта не проста сімвалізм, не проста сантымент, але момант, які мы, кожны з нас пакліканы наследаваць, а менавіта імкнуцца да адзінства ў тым адным хлебе. Калі мы прымаем адно цела і адну кроў, мы не можам быць чужымі людзьмі, і таксама да гэтай рэальнасці. Каб мы не проста перажывалі Еўхарыстыю, але на ўзор Езуса Христа сталі самі еўхарыстамі для Бога, для наших ближніх, для тых, каго сустракаем. Каб наше жыццё было гэтым ламаннем хлеба, вырашэннем сваёй волі і адданнем сябе на волю Айца. Благословение всемогутного Бога, няхай сидя на вас, на ваши домы и места працы, и на всю нашу Айчину, у имя Отца и Сына и Духа Святого.
поселюся я в доме Пана на долгие дни. Он меня воду не Хочам выкарыстаць кожную нагоду, кожную святую імшу, каб удзельнічаць у ёй поўна, слухаць Твоё слова і прыняць Твоё найсвяцейшае цела. У месцах працы, там, дзе мы вучымся, адпачываем, там, дзе мы церпім, хочам, каб Ты жыў у нашай айчыне. Ад нас залежыць. Надзея не падвядзе. Кожны раз, калі святар прымае святую камунію, паціху моліцца словамі. Цела і кроў Хрыста няхай захаваюць мяне на жыццё вечнае. Надзея скончыцца там, у небе. Куды мы ідзем і аб чым мы марым тут на зямлі, таму прымаем найсвяцейшы сакрамент. Бо гэтае жыццё Божае не толькі тут і цяпер, але там, потым, у паўнаце любові. Пане Езу, дзякуем Табе за кожную прынятую святую камунію, за кожную магчымасць, калі мы маглі адкрыць свае сэрцы, і Ты зрабіў у нас сваё памяшканне. Можа, сённяшняя Еўхарыстыя была апошняй у маім жыцці. Навучы мяне, Езу, мудра чакаць. Благословление всемогутного Бога няхай сыйдзе на вас, на ваши домы, месцы працы и на всю нашу айчину, у імя Айца и Сына и Духа Святого.
У той час Єсус сказав своїм учням: «Я виноградная лоза, вы галины. Кто застається во мне, а я в нім, той приносить багатий плон, бо без мене нічого не можете зробити. Хто не застається во мне, буде викинути вон. Коли будете во мне, и слово мое у вас будут, просите, чего захочете, и станется вам. Як мене полюбил Отец, так и я полюбил вас. Заставайтесь в моей любови. Это слово Пана. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам устомислые руки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завсюду отчували в себе дрон Твоего откопорения, яки живешь и владаешь, с Богом
святого, Бог празу себя и вечные. Благословление Бога Всемогутного, нехай сыдет на вас, ваши семьи, домы, места працы и нашу родину, у имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як була з прадвеку, тепер і завсёды, і на веки вечні. Амінь. Шановні пілігрими надії, бачимо, тут написано, що це юбілейна святиня, і ведаємо, що переживаємо час юбілейного года, святого года християнства з девізом «Пілігрими надії». І менавіта з гэтай надзеяй, жывой надзеяй, з павітай верай нашай хрысціянскай, а на падмурку якой з'яўляюцца нашыя продкі, вера нашых продкаў, так як яны калісьці, або мы, можа, ў дзяцінстве, вулічкамі нашых вёсак ішлі сёння па нашым Мінску, горадзе-герой Мінск. І сапраўды Езус Христос благословить нас, а праз нас таксама тыя месца працы, адпачынку, нашага месца пілігрымавання. Таму нехай, так як казаў спачулы папа Францішак, што ён з'яўляецца маладосцю гэтага свету, а праз нас нехай будзе сапраўды гэтай маладосцю, і каб мы адважна крочылі з надзеяй. І таксама, каб гэтай надзеі дзяліліся з іншымі, каб іншых таксама падбадзёрвалі. Таму вялікая падзяка ўсім вам, пілігрымам надзеі, пачынаючы ад тых, якія былі пакуль што на руках сваіх бацькоў, несеныя, бо маленькія, але ўжо ў іх памяці астанецца гэтая веліч, гэтая радасць і тое, што мы разам у адной сям'і дзяцей Божых. І ў свой час таксама папа Францішак казаў пра тое, чаму, альбо адказваючы на пытанне некаторых біскупаў, чаму ён, будучы ў адной з парафій рымскай, як біскуп Рыма, не заахвочваў людзей, каб прыходзілі да касцёла. І папа меў туды сказаць: гэта іх дом, гэта ваш дом. І сёння хочацца паўтарыць, мае дарагія браты і сёстры, парафіяльны касцёл, той, які вы будуеце, пад які толькі яшчэ капаеце фундаменты. Гэта ваш дом, гэта месца сустрэчы з Богам, гэта месца, дзе Езус Христос будзе жыць назаўжды. Гэты, якога мы сёння даравалі і за якім мы сёння шлі. Таму, калі мы зразумеем, прымем, праймемся, што касцёл, парафіяльны касцёл, капліца, гэта наш дом, то сапраўды нас там будзе весці нашае сэрца, нашая вера. Бо як жа хочацца нам адпачыць, хочацца нам вярнуцца ў наш пад крышу дома свайго, пад дах, пад страху свайго дома, там, дзе мы нарадзіліся, бо, кажам, там іначай чалавек сябе адчувае. Жадаю вам, каб вы заўсёды у доме, в нашем доме, парафіяльным доме, сваім парафіяльным доме адчувалі сябе добра і бяспечна. І так ёсць, бо там нас чакае найлепшы наш сябра, Езус Христос, і Ён нам дапаможа.